Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Не так ужо і шмат часу засталося да 25 сакавіка, калі мы звычайна па традыцыі будзем адзначаць Дзень волі. Дзень Беларускай Народнай Рэспублікі 101, 101 угодкі, Дзень волі 2019. Якім ён будзе, якім плануюць яго зрабіць арганізатары мерапрыемства. Мы сёння і пагаворым. Сёння ў нас у гасцях фронтмен гурту The Superbulls Алесь Францішак Мышкевіч. Крыху затрымліваецца, будзе праз пару хвілінаў кіраўнік Сымбаль Бай, арганізатар святочнага канцэрта БНР-100 Павел Белавус. Ён далучыцца цягам размовы. Добры дзень, Алесь. Добрый дзень, вітаем усіх слухачоў і хто нас назірае на... Вітаю, сябры. І гледачоў. Да, і гледачоў. Вот наши слухачы і гледачы могуць здзівіцца. Ну, зразумела, Паша Белавус зараз подцягнецца, але чаму вот там не Матолька, не Пальчыс, якія арганізоўвалі святкаванне БНР-100, чаму вось музыка Алесь Францішак Мышкевіч у дадзеным выпадку сядзіць у нас у студыі і рэпрэзентуе будучае святкаванне. Вот чаму, раскажы. Значыцца, таму што я мусіць адказны больш за музычную частку этого мерапрыемства, але ну як за музычную частку, не як прамоўтар, які запрашае гурты, хто выступаў на гэта. Мы потом, конечно, вырашым разам. Але у нас сталася такая ідэя, мы разам з Павлом Белавусам і з Арсядзібаю, з нашими знакамітамі, значыцца, суполкаю, мы придумали зрабіць новы альбом The Superbulls, які будзе якраз таки рыхтавацца спецыяльна для святкавання 101-годдзя Беларускай Народнай Рэспублікі. А для гэтага мы хочам, каб былі ў гэтым Superbulls не просто альбом за Superbulls, а тэксты песен, якіх, ну, я адказ за музычную частку, за аранжыроўкі, у стылі гэта будзе Superbulls. Тэксты песен адбіраліся, ну, са шматлікіх, тое, што нам дасылалі шмат вершаў, хто любіць, хто ведае нейкія вершы забароненых у тыя часы, вершы нейкіх, як это сказаць, рэвалюцыйных дзеячаў, можа быць, ну, БНР часоў, альбо там 40-х гадоў. Вершы, карацей, которые мы мала ведаем, але якія маюць нацыянальную каштоўнасць і падымаюць нацыянальны дух. Ну, вот, хочацца гэтым, ну, людям даць новую рок-хвалю в рок-музыцы, рок-хваля новая, нацыянальная, ну, рок-хваля музыкальная, то бок, калі-то... То есть дать такое новое рок-жыццё, не расстралянай паэзіі тых гадоў. То бок падняць вот этот нацыянальны дух. То бок, памятаеце, калі-то на пачатку 90-х, калі з'яўляліся гурты такія, ну, для нас і для постсавецкага народу это было невідавочна, таму што з'явілася столькі шмат беларускамоўных гуртоў, і, ну, это ўсё выхавала такіх людзей, як я, прынамсі, таму што для мяне гэта сапраўды, ну, было і адкрыццё, ну, для мяне не як беларускай мовы, а тое, што ёсць культура, і выхавала, то бок, самаідэнтыфікавала мяне як беларуса, таму што ў мяне, ну, з'явілася, ну, вот, людзі любілі раней там гранж, да, ну, модна было гранж слухаць, Нірвана, Металіка, а тут з'явілася свой гэты гранж, як, прынамсі, Мроя, альбо НРМ, ну, потом, і гэта ўсё падымала дух, і ты себе самаідэнтыфікаваў, то бок, мы хочам зрабіць гэтым новую хвалю гэтай рок-музыкі, ну, чаго не хапае менавіта з нацыянальнай ідэяй. Такім чынам можна ўжо сказаць, што такім галоўным дзеячом, рок-дзеячом ці музычным дзеячом на
сцэне падчас музычнай часткі святкавання БНР-101 будзе гурт The Superbulls. Хацелася б верыць у гэта, так. Я думаю, што гэта як падарунак для ўсіх, для нас, для свята, цэлы альбом гурта. Гэта так, гэта будзе, канешне, альбом гурта, але песні будуць адабраныя ўсе гэтыя вершы, напісаныя, і гэта будзе падарунак для ўсяго нашага народу. Ну, безумоўна, калі пішецца альбом адмыслова для гэтай даты, да гэтай падзеі, то чаму мы павінны арыентавацца там, а прыедзе Міхалок ці не прыедзе? Во, выйдзе The Superbulls і добрыя песні заспявае. А якія гэта будуць песні? Вот мы зараз і паслухаем, таму што сёння у нас такая прэзентацыя першы раз. Так, першы раз прагучыць песні, якраз такі это пачатак вот з гэтага праекту, пачынаецца ўсё з гэтай песні, будзе ўсё амаль што зроблена ў такім стылі, рок-стыль, такіх вершах, у такім накірунку. Можна сказаць так, прэзентацыя самотніка The Superbulls, не стрымаць песні. Песня «Не стрымаць The Superbulls» тое, з чаго пачнецца новы альбом і з чаго пачнецца арганізацыя, падрыхтоўка музычнай часткі галоўнага нацыянальнага свята Беларусі. Калі ласка, слухаем.
Не стрымаць загалоўная песня у новым альбоме The Super Bulls, які гурт рыхтуе адмыслова для святкавання чарговых угодкаў БНР 101. Ну, я тебе скажу так вот, паколькі 25 сакавіка яшчэ так даволі прохалодна, так чаду дадзіце такого, што змогуць разагрэцца людзі. Падагрываем адразачку, чаму ж не. Ну вось нарэшце до нас далучыўся і Павел Белавус, таму да яго, паколькі Алесь адказвае за такую музычную, як ён сказаў, частку. Так што калі хто хоча паўдзельнічаць з музыкаў гуртоў у канцэрце, так што вот вы ведаеце ўжо гэтага чалавека, да якога трэба прыходзіць з кілішкам кавы і дамаўляцца. А Павел адказвае за арганізацыйную частку, як і летась, я так разумею. Павел, так, прывітанне сябры, і я дадам яшчэ пра музычную частку, паколькі Алесь у нас чалавек, якога ў музычным свеце беларускім ведаюць усе, таму і мы спадзяемся, што і Алесь у тым ліку будзе дапамагаць, каб прыцягнуць новых артыстаў, цікавых артыстаў, яскравых артыстаў, актуальных беларускіх артыстаў. І можа быць, у Алеся, ведаеце, ёсць якая мара ў жыцці. У яго ёсць мара, каб у Беларусі выступіла Металіка. І вось мы будзем рабіць усё, даем задачу Алесю, каб на Дзень волі у Беларусі была і Металіка. Ну, это я жартую, канешне. Ну, ты ж толькі што сказаў, што яго ведаюць усе ў музычным свеце. Ну, значыцца, і хлопцы з Металікі яго ведаюць. Ну, і калі раптам там аўстралійцы з AC/DC там патэлефануюць, ну, ты ж ужо, бо мне падабаецца. У нас нават калісьці прапанову нам у мінулым годзе ну, такую хлопец выказаў, кажа, запрасіце Роллінгаў, Роллінг Стоун. Яны ж на Кубе выступілі пасля, ось, ну, першы канцэрт на Кубе адбыўся, як бы такі, які сведчыў імкненне Кубы да свабоды. Дык трэба, як бы, ім, як кажуць, прыпаднесці, расказаць, што вось, вы адкрыеце новую краіну свету, гэта будзе маштабна, гістарычна, і калі ласка, едьце да нас. Ну, скажаце, што мы вот пачалі рухацца, але вы як выступіце, так гэта будзе як такі добры пендаль. Адразу все сцены рухнуць, так. Ўсё ж такі, бліжэй да арганізацыйнай часткі, што можаш расказаць, чаго, на якім этапе вот зараз уся справа арганізацыйная? Ну, ось я шчыра скажу, што там апошнія 2 сутак я спаў там па некалькі гадзін, бо неяк мы вырашылі, што вельмі важна, каб кампанію па падрыхтоўцы Дня волі 2019 пачаць у гэтым годзе. Якраз вось прыкладна за 100 дзён да Дня волі 2019. І вось апошнія дні мы там рыхтавалі інтэрнэт-старонку, якая сёння ўжо запрацавала БНР Бай, рыхтавалі дызайны, рыхтавалі тэкст, хутка рыхтавалі, каб прэзентаваць сінгл, зрабілі, ну, даволі цікавае лірык-відэа, і сёння, в прынцыпе, такі дзень старту кампаніі па падрыхтоўцы Дня волі 2019. Мы кажам пра тое, што павінна адбыцца ў любым выпадку адзначэнне, і калі мы ўжо нейкую сабе планку ў мінулым годзе задалі, то як мінімум трэба яе не апускаць і пачаць ужо зараз, бо калі мы пачыналі БНР 100, мы таксама пачыналі ўжо восенню, але канкрэтыка нейкая з'явілася толькі бліжэй да вясны. Таму і зараз важна ўжо пачаць зараз і сказаць людзям, што давайце рабіць сумесна, бо калі гэта нікому не будзе патрэбна, то і ў нас нічога не атрымаецца. Ну, чакай, Алесь, на жаль, мы тут павінны крыху спыніцца. 3 хвіліны выпуск навін на Еўрарадыё. Пра планку і пра ўсё астатняе ў другой частцы. Я нагадаю, што Павел Белавус, Алесь Францішак Мышкевіч у нас у гасцях. Мы гаворым пра тое, як плануюць адсвяткаваць Дзень волі 2019. Слухайце нас. Сьогодні я сірий, ні темно-сірий, я буду холодним, як мокрий бетон. Не прошибеш мене, що ти хотіла, твої слова для мене це все. Без тебе не зможу, я ніжно-рожевий, ні колір кохання, палаю я вже.
де ти сховалась, де твоє тіло? Ти називаєш мене хамелеон, кажеш, маю обличчя. Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, коротко пра асноўныя падзеі. Александр Лукашенко 20 снежня на сустрэчы з актывам Мінска перапрасіў жанчын за цытату са словамі «цёлкі» ў мерседесах, ужытую ім на нарадзе ў Нацыянальным алімпійскім камітэце. Я быццам бы пра нейкіх цёлак казаў, некаторыя там кароў малявалі. У Расіі заклапаціліся бедныя маёй фразай, заўважыў Лукашенко. І сказаў, што ён цытаваў пра мысленне некаторых сучасных спартоўцаў. У іх адна размова, я даслоўна прывёў іх фразы «бабло мерседесу і ззаду цёлкі». Выбачайце, жанчыны, што я так паўтарыў. Гэта проста да слова, заявіў Лукашенко. У картатэцы агентаў латвійскага КДБ знайшліся і дзясяткі беларусаў ды ўраджэнцаў Беларусі. Нагадаю, Нацыянальны архіў Латвіі ўслед за архівам Украіны пачаў публікацыю адсканаваных картак у адпаведнасці з рашэннем Сейма. Сярод іх знайшліся вядомыя латвійскія палітыкі. Знайшоўся і кіраўнік расійскай праваслаўнай царквы ў гэтай краіне. У карцы пазначаны імя па бацьку, прозвішча, год і месца нараджэння, адрас месца працы, пасада, нацыянальнасць, адукацыя, партыйнасць, псеўданім, нумар асабістай справы, час вярбоўкі, прозвішча. Мы знайшлі многіх беларусаў і больш поўны матэрыял змесцім на нашым сайце пазней. У Беларусі выкрылі чарговую карупцыйную сетку, у якой дзясяткі чалавек. Агучыў гэтыя факты учора Валер Вакульчык, старшыня КДБ на нарадзе з актывам Мінска. А Лукашенко чарговы раз заявіў, што за карупцыю літасці не будзе. У выходныя цыклон прынясе ў Беларусь ападкі і пацяпленне будзе. Усё, мокры снег, дождж. Наліпанне мокрага снегу на дарогі. Тэмпература паветра мінімальная ўначы -5 + 1, а ў дзень -2 + 3. Єврорадіо. Альтернативне радіо. Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І разам з маімі гасцямі, кіраўніком Сымбаль-Бай Павлам Белавусам і фронтменам гурту The Super Bulls Алесем Францішкам Мышкевічем мы гаворым пра тое, як распачалася падрыхтоўка да святкавання Дня волі 2019. Дарэчы, яна пачалася менавіта з 13 гадзінаў сёння. Ну, не тое, што пачалася яна раней, але стартавала кампанія сёння, таму што і Алесь прэзентаваў на Еўрарадыё новую песню The Super Bulls, якая будзе такой галоўнай песняй у альбоме адмыслова, які пішацца да Дня волі. А Павел расказаў пра тое, што сёння о 13 гадзіне стартаваў электронны такі праект, які павінен што зрабіць? Я могу рассказать конкретно, что сегодня конкретно стартовало. По-перше, мы опубликовали релиз, у яким рассказали, что хотим зрабіць у наступным годзе. По-другое, стартовали на некалькіх пляцоўках збор сродкаў на правядзенне мерапрыемства. У мінулым годзе мы сабралі прыкладна каля 60 000 рублёў, якія пайшлі на арганізацыю свята незалежнасці ў Мінску, і таксама мы падтрымалі тыя ініцыятывы, якія былі ў розных гарадах Беларусі. У наступным годзе колькі мы збярэм, невядома, але зразумела, чым больш, тым лепш. І чым больш нават на дадзеным этапе яшчэ да Новага года у нас будзе нейкіх сродкаў, які мы зможам укласці ў класны яскравы брендбук Дня волі. Бо трэба Дню волю прыдумаць лагатып, яскравы фірмовы стыль, які будзе працаваць, з якім будуць людзі выпускаць нейкія рэчы. Гэтыя дызайны будуць бачныя на афішах. Адно пытанне. Другое пытанне — зрабіць добры сайт, інфармацыйны сайт. Мы атрымалі домен БНР Бай, і на гэтым сайце хочам размяшчаць інфармацыю як пра мерапрыемствы, якія будуць адбывацца у межах наступнага Дня волі, так і ў цэлым сайт прысвечаны інфармацыі пра што такое БНР і, в прынцыпе, яскравым розным падзеям, звязанымі як раней, так і зараз з
гэтым. Ну і адпаведна ўсе пачатковыя арганізацыйныя пытанні, падача гастролек, рэзервацыя пляцовак, дамовы з артыстамі, усё вось пачынаем зараз, і ясна, што ўся каманда, якая працуе, які ў мінулым годзе на дадзеным этапе працуе цалкам на валанцёрскіх пачатках, але зрабіць усё на, як кажуць, на голым імпэце якасна яскрава немагчыма, таму мы заклікаем людзей ўжо зараз падтрымаць там нейкай капейчынай арганізацыю, каб прынамсі стартаваць, вось пачаць записываць песні, пачаць, ну тое, што я пералічыў і так далей ужо на дадзеным этапе, каб сапраўды падысці да мерапрыемстваў да таго, што будзе адбывацца на высокім узроўні. І самае класнае, што зараз людзі, бо мы, шчыра кажучы, не ведаем, як будзе, да, як будуць знешнія, унутраныя фактары складацца там, што будзе там у адносінах Беларусі з Расіяй, т.д. і т.п. Але мы заявляем, і ўсё ў рэлізе кажам, што ў любым выпадку Дзень волі 2019 адбудзецца. Якім ён будзе, ці гэта будзе стадыён Динама, ці гэта будзе Мінск-арэна, ці гэта будзе оперны, ці гэта будзе плошча перад палацам спорту, пакуль мы не можам сказаць. Вось. Ну вось ты апярэдзіў, да, то есть, але якія ты сказаў на пачатку размовы, што мы хочам падняць яшчэ планку нават вышэй, чым была ну, у гэтым, калі азначалі БНР 100. Падняць планку па канцэртнай пляцоўкі. Гэта як? Вот все ж таки палац спорту, там арена, ці вот што? Вот на што вы больш так самі нацэленыя? Ну, па-першае, асноўнае мерапрыемства ў любым выпадку будзе адбывацца 24 сакавіка. У выпадку толькі 25 будзе адбывацца толькі тады, ну, вялікае цэнтральнае мерапрыемства, калі да гэтага часу мы там, не ведаю, прымусім дзяржаву зрабіць гэты дзень святочным і выходным, што, хутчэй за ўсё, пакуль што ў нашых сітуацыях нереальна, таму галоўныя святкаванні, галоўныя мерапрыемствы мы плануем 24-х, але ў нас 25-х ўсё ж такі галоўны дзень, дзень волі, таму у выніку у нас святкаванні такім чынам асноўныя расцягнуцца на 2 дні. 24 Ну так, сапраўды, вот я паглядзеў адмыслова календар, 25-го выпадае на панядзелак. І рабіць у панядзелак вечарам асноўнае мерапрыемства не вельмі зручна, паколькі ўсё ж такі вясна, яшчэ цёмна, днём не зробіш, бо людзі на працы, таму асноўнае мерапрыемства мы будзем падаваць заяўкі і планаваць, шукаць пляцоўку, дамаўляцца ўжо вось адразу, як толькі людзі скончаць п'янкі навагоднія, адразу мы пачнем хадзіць па дзяржустановах, пісаць заявы і дабівацца, каб нам як мага хутчэй далі канкрэтны адказ, якая будзе пляцоўка. Варыянтаў, як я сказаў, некалькі мы разглядаем. Адзін з варыянтаў, ясна, што мы будзем таксама падаваць і на 6, каб яно адбылося. Але асноўнае месца, ёсць некалькі варыянтаў. Ёсць варыянт, каб гэта была пляцоўка Дынама Мінск, стадыён Дынама Мінск, бо у 90-е вельмі шмат, напрыклад, тых жа мітынгаў, падзей БНФ адбывалася менавіта на Дынама. І, ну, яскрава, толькі адчыніўся новы стадыён, было б цудоўна зрабіць там. Калі не будзе Дынама, ёсць пляцоўка Мінск-арэны і вакол Мінск-арэны. Ёсць палац спорту і вакол палаца спорту. Ёсць той же оперны тэатр. Таму, ну, прыкладна, ёсць каля 5 варыянтаў пляцовак, якія мы будзем усе разглядаць і усе прапаноўваць, і ў выніку ну, дамагацца, каб быў максімальна аптымальны, максімальна яскравы варыянт. І, дарэчы, людзі, якія ўжо зараз могуць падтрымаць, у чым унікальнасць, мы не ведаем, будзе гэта платнае мерапрыемства, напрыклад, з платным уваходам, ці бясплатнае, будзе гэта вулічнае, ці не, ці будзе гэта 5 маленькіх канцэртаў у розных клубах. Ну, тут, вось, як я казаў, што фактараў вельмі шмат, які ўплываюць. Але тыя людзі, якія ўжо зараз падтрымаюць праект, там, ад 5 да бясконцасці, яны ўжо 100% атрымаюць запрашэнне ці запрашальнік на гэтае мерапрыемства. І нават калі ён ужо будзе платны, будзе там пазней каштаваць, напрыклад, 10 рублёў, то на тую суму, якую ахвяравалі, яны ў любым выпадку ўжо будуць запрошаныя на гэтае мерапрыемства. І, ну, і адпаведна, чым больш мы збярэм сродкаў, тым, значыць, будзе у нас больш магчымасцяў зрабіць яго максімальна бясплатным для ўсіх людзей. Бо як у мінулым годзе мы, грубо кажучы, зараз людзям прапануем набыць такі сімвалічны запрашальнік на будучае мерапрыемства, каб ужо дакладна быць упэўненымі, што яны на яго трапяць. Алесь, ну вот я вярнуся да тваёй ролі музычнага
адказнага за музычную частку. Вот калі Павел пакуль яшчэ абазначыў, дзе гэта можа адбывацца, ты таксама для сябе прыблізна хаця бы, я уже там не кажу, але там абазначыў, хто там можа быць, апроч The Super Bowls. Ніхто ніколі не супраць, каб выступалі ўсе. Нам, в сутнасці, чым больш выступоўцаў, тыя, хто схіляюцца да нашай ідэі, і тыя нават, хто не схіляюцца, схіліць іх на наш бок, мы радыя ўсім. Чым больш павінны ж быць нейкія крытэрыі, там, што беларускамоўныя альбомы. Вядома, канешне, але ёсць, можа быць, і пэўныя гурты, якія, я не ведаю, працуюць в России популярныя, знакамітыя гурты, калі яны падтрымаюць ідэю, яны, беларусы самі. Рэпертуары Макарэвіча ёсць беларускамоўная песня. Хай прыязджае. Мы вырашылі не рабіць памылку, як у мінулым годзе, калі я там назваў, што я хочу, каб гэты гурт быў, а пасля мне такія: а чаму ты нас называеш, калі у нас нават ніхто не пытаўся і ніхто не казаў дазволу. Таму у гэтым годзе мы вырашылі пакуль нікога не называць, акрамя Super Bowls, бо дакладна будзем вызначацца з тымі героямі і тымі удзельнікамі, калі ў нас будзе больш-менш зразумелая пляцоўка. Бо ясна, ёсць, калі, напрыклад, пляцоўка Мінск-арэна, і кожны гурт зможа там выступіць. Конечно. Бо гэта трэба прафесіяналізм, гэта трэба уменне працаваць з вялізнай аўдыторыяй, і трэба разумець, як працаваць на такой пляцоўцы. Таму дакладны лайнап будзе вызначацца ўжо больш дакладна. Мы будзем спрабаваць як мага хутчэй, як мага больш загадзя гэта зрабіць, але ў адпаведнасці з тымі пляцоўкамі, якія рэальна ў нас будуць магчымыя для правядзення мерапрыемства. І радыя будзем кожнаму, я кажу, это можа быць і гурт Айова, таксама беларускі гурт, няхай мы з задавальненнем бачылі б яго на такім свяце, то бок хто падтрымлівае беларушчыну, беларусаў, неістотна па сутнасці зараз. Можа быць, яны што-нибудь адну на мою выканаюць, але моладзь іх любіць, мы будзем рады, і гурту ЛСП таксама працуюць яны ў Расіі, але цудоўны. Наш гурт і наш, мы ўсіх будзем радыя бачыць. А Super Bowls, менавіта чаму ўжо зараз заявлены, это вот добрае слово, Super Bowls зараз это як гурт, як пляцоўка для таго, каб данесці людзям каштоўнасці тых вершаў, якія забытыя альбо згубленыя дзе-то, разумееш, і каб это не заносіць праз 10-15 гуртоў альбо праз сколькі там выканаўцаў, так, каб у людзей была плытка, альбом, для того, каб яны маглі яе слухаць і менавіта цікавіцца, што гэта за тэкст, а што гэта за аўтар, а чаму чаму мы яго не ведалі, такія цудоўныя там пра некія нашыя каштоўнасці і нашу нацыянальную ідэю, беларускія тэксты. То бок людзі праз гэта будуць цікавіцца ўжо беларушчынай, праз гэты альбом, каб не шукаць праз усіх, там адзін выпусціў 2-10 выканаўцаў. То бок у гэтым альбоме могуць паўдзельнічаць па сутнасці хто-небудзь, можа быць, мы запросім там супольна з кім-небудзь праспяваем пару песен, але гэта не самае галоўнае, што ўвесь альбом складацца. Мы зараз там вызначаем вершы, вызначаем, і ўжо у працэсе творчасці будзе зразумела. Вось, напрыклад, варты для гэтай песні нейкі, напрыклад, запрошаны там суперзорка ці цікавы дадатковы вакаліст. Это ўжо будзе вызначацца. Альбо хтосьці сам, можа быць, прапанаваць. Вот ёсць такі верш, яго ніхто не памятае, там напісаў мой дзед калісьці, а ён быў паэтам, яго там расстралялі, скатавалі, і па сутнасці яго ніхто не ведае, а вот такі верш давайте пакажем. Чаму не? Прайшло шмат гадоў, ёсць пляцоўка для таго, каб это паказаць. Вось, напрыклад, першая песня, ты распавядаў пра аўтара? Не, я якраз не. Вось, напрыклад, першая песня, яна ў арыгінале верш называецца «Залатым узорам», напісаны такім беларускім паэтам Алесем Змагаром. В 43-м годзе. Да, в 43-м годзе. Ён жыў у Беларусі, пасля з'ехаў у эміграцыю, пражыў там вельмі доўга, по-моему, на пачатку 90-х памёр. І я вось пачытаў яго вершы, яны настолькі актуальны. Не дарма ў яго і як псеўданім Алесь Змагар. Такія яскравыя, хоць бяры кожны яго тэкст і рабі з гэтага такі хіт-баевік. Это такі, можна выканаўцам просто сябе наракаць, типа я Алесь Змагар, зрабіцца выканаўцам. І вось атрымалася сапраўды песня актуальная, да, і мне вельмі цікава, я быў шакаваны, што вось гэты тэкст, гэты верш напісаны ўжо атрымаецца амаль там колькі? 100 гадоў назад, карацей. 78
80 годов Да, я маю на назад. увазі, що такі, ну, настільки актуально отрымлівається, що, ну, для чого ми робимо? А, Для... до речі, ён яшчэ быў, вось гэты Алесь Змагар, ён быў у Радзе БНР у эміграцыі ўжо. Таксама, так што так сімвалічна, што вось песню, в прынцыпе, на чалавека, які меў дачыненне да спраў БНР. Ну, в любом выпадку, вот ёсць такі яшчэ один аспект. Я ведаю, што, скажем, калі рыхтавалася святкаванне БНР-100, з музыкамі размаўлялі, і былі такія размовы там сярод музыкаў, а вот зараз выступім і зноў трапім там у чорныя спісы, а вот ці не будуць якія-небудзь карныя там потым мерапрыемствы ў дачыненні да нас. Усё прайшло. Нікога не закатавалі за ўдзел у мерапрыемстве, і зараз ужо могуць спакойна ісці нават тыя, хто забаяўся мінулы раз. Ну, правда, калі вы іх захочаце гэтым разам бачыць. Так, вядома. Ну, і у нас задача была зрабіць максімальна ўсё легальна і не падставіць ніводнага артыста, бо мы і зараз тое самае мы хочам рабіць, каб гэта было максімальна адкрыта, яскрава і паказаць, што і гэтыя артысты, якія у тым ліку і выступілі, яны рэальна лідары сцэны беларускую. Взять, например, гурт Нискис, які ось на мінулым месяцы один за адным два канцэрты просто с аншлагом сыгралі. Яны былі аднымі з хедлайнераў, да, вось БНР 100. І, ну, ясно, што мы будем запрашаць... Да, яны не адмаўляюцца ад этого. І, па-першае, наша ідэя ў тым, каб мы робім ніякі-то не супраць і не радыкальнасць у нашай ідэі. Мы, наадварот, робім дзеля беларушчыны, дзеля Беларусі, дзеля вот этих істотных будущих пакаленняў, да, каб яны, ну, это не забывалася, а просто новую хвалю Беларусі, беларушчыны. Мы робім дзеля, а не супраць кагосьці. В общем, справа, таму все хочется легально, и все доказать, что это ніяк, это вот радикально, вот вы пришли, там, гляди, от ходять эти БНФовцы, ну, як бабки будут сидеть. Не, хочется показать, что это, першую чого, это культура. Ну, і асноўны слоган, які, ну, прынамсі зараз мы вырашылі, што ён асноўны, Дня волі 2019, мы выбралі просты, зразумелы, жыве незалежная Беларусь. І асноўны аспект у правядзенні мерапрыемстваў будзе гаварыць, і са сцэны будзем гаварыць, і ў падрыхтоўцы будзем гаварыць пра нашу незалежнасць, пра нашу бацькаўшчыну, пра важнасць незалежнасці, бо глядзіце апошнія пытанні, якія там пайшлі гуляць па соцсетках, ці гатовыя вы ўступаць у Расію, ці не гатовы, і ў выніку усе сумарна гэтае пытанне пакажуць, што каля 20% ўжо гатовыя здаць краіну. І гэта, нават гэтыя 20% гэта катастрофа. Мільён чалавек, якія гатовыя ўжо здаць краіну. У тым ліку і задача гэтае мерапрыемства будзе кансалідацыя нацыі, аб'яднанне нацыі, каб такіх адсоткаў наогул не засталося, каб усіх, ні ў кога не было пытанняў, што за Беларусь, навошта мне трэба яна, навошта мне патрэбная культура, мова, там, незалежнасць, суверэнітэт. Вось, таму гэта асноўнае пытанне, якія ў тым ліку мы будзем уздымаць, пра якія будзем гаварыць і ў музычнай творчасці, і ў візуальнай творчасці, і ў падрыхтоўцы ўсіх мерапрыемстваў. Павел, коротко, ўсё ж таки, якая сума патрэбная па вашых папярэдніх падліках, каб нармальна на годным узроўні, пераскочыўшы планку леташняга мерапрыемства, правесці гэтае свята? Ну, скажем, у мінулым годзе упрытык для правядзення канкрэтна толькі мінскага мерапрыемства, прычым, ну, мы шмат на чым эканомілі і не маглі там дазволіць вялікай там і медыйнай кампаніі. Упрытык вось гэта каля 50 000 рублёў. Але калі у нас, скажем, будзе 100 000 рублёў, то гэта будзе зусім іншы ўзровень, у тым ліку зусім іншыя артысты, зусім іншыя і абсталяванне лепшае, і экраны, і бок усе грошы, якія мы зможам сабраць, мы ў тым ліку будзем укладаць у якасць мерапрыемства. Якасць мерапрыемства гэта сцэна, гэта экраны, гэта абсталяванне, гэта медыйная кампанія. І таму тут межы няма. Адпаведна, калі гэтых сродкаў будзем мы бачыць хапаць на мінскае мерапрыемства, у нас ёсць яшчэ як мінімум 5 абласных гарадоў, дзе хочацца паралельна, каб у гэты дзень адбываліся мерапрыемствы. У мінулым годзе сябе цудоўна паказалі і Гародні, і Берасць, якія хутка змабілізаваліся, правялі мерапрыемствы. Ясна, хочацца у тым ліку мы будзем весці гэтую працу тых артыстаў, якіх будзем планаваць, каб не забіраць усё лепшае толькі на Мінск, а каб добрыя артысты выступілі і ў Берасці, і ў Гародні, і ў Віцебску, і ў Магілёве.
і ў Гомелі. Так. Дзякуй вялікі. У любым выпадку перанакіроўваем усіх на сайт, які толькі што запрацаваў БНР Бай. Там можна і патрымаць, і пачытаць всю інфармацыю. Алесь Францішак Мышкевіч, Павел Белаус. Рыхтуемся да святкавання Дня волі 2019. Зміцер Лукашук у студыі працаваў, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. О 15 гадзіне у нас у гасцях палітолог Андрэй Елисеев. Паговорым пра тое, чаму не таннеюць шэнгены для беларусаў і чаму не падпісалі візавае пагадненне па прызнанні віз з Расіяй. Рухайся з нами. Єврорадіо.